Начная газета. Першая частка. Мой бацька называў гэта начная газета, бо гэта было менавіта так, як гэта і гучала. Дзіўная газета, якая з'яўлялася ў некаторых дамах пад дзвярыма апоўначы. Кожную сераду і пятніцу ў нас, але ў іншыя ночы ля іншых дамоў. Мне падабалася слухаць пра гэта. Мы дзецьмі сядзелі ў бацькі ў кабінеце, позна для мяне ў такім узросце. Але на гэтым усё. Я толькі чуў пра яе. Я ніколі яе не бачыў. Ніводнай з гісторый, якія нібыта былі надрукаваны ў газеце, ён мне не распавядаў. Таму праз некаторы час я страціў цікавасць. Вырас з гісторый. Дагэтуль. Пасля пахавання я вырашыў пабыць некаторы час у доме бацькоў, сачыць за іх рахункамі, падумаць, што рабіць з гарой асабістых рэчаў, якія абсалютна нікому не патрэбныя. Была пятніца. Не паспеў я ўсвядоміць, як настала поўнач. Я застаўся ў бацькавым кабінеце, перабіраючы кучы неаплачаных бальнічных квіткоў, калі пачуў гэта. 3 стукі ў дзверы. На гадзінніку была роўна поўнач. Роўна поўнач. Я падышоў да ўваходных дзвярэй і паглядзеў у вочка. Нікога і нічога. Шэраг сцэнароў прабег у маёй галаве. Магчыма, гэта былі дзеці, якія гулялі ў дзень-дон. Але чаму тады яны не пазванілі ў званочак? Я адамкнуў дзверы і павольна адчыніў іх. Там, на пацёртым прывітальным дыванку, ляжала газета. Прынамсі, так мне падалося. Павольна і няўпэўнена я ўзяў яе 2 пальцамі, быццам яна была пакрытая нечым таксічным. Яна была цалкам чорная, і папера, і ніткі, якія звязваюць яе ў рулон. У той момант я зрабіў самую страшную памылку ў сваім жыцці. Я забраў яе ў дом. Я доўга сядзеў за працоўным сталом майго бацькі з кухонным нажом. Я разрэзаў ім вузлы на чорных нітках, і газета павольна разгарнулася. Яна была тонкай, на самой справе усяго 1 старонка. Там, на адзінай старонцы, напісанай глыбокімі белымі літарамі, былі словы «Начная газета». На старонцы былі толькі загаловак і гісторыя, напісаная пад ім. Жыццё і смерць на выступе. Гарадская легенда ці небяспечны выклік у сацыяльных медыя. Магчыма, вы не чулі пра гэта, але вашыя дзеці дакладна чулі. На ўскрайку горада ёсць дзіўны будынак. Яго вышыня складае каля 15 паверхаў, а яго дах захоўвае жахлівую таямніцу. Арэндатары добра ведаюць гэтую гісторыю. У снежні мінулага года дзяўчына, імя якой выданне вырашыла не публікаваць, паспрабавала скончыць жыццё самагубствам, скочыўшы з даху на халодны асфальт прыкладна на 150 футаў ніжэй. Трагічнае здарэнне, але, на жаль, не занадта рэдкае. Аднак, калі верыць допісам на інтэрнэт-форумах, гэта была незвычайная спроба самагубства. Не з-за абставінаў, якія прывялі да гэтага, а з-за таго, што здарылася, калі дзяўчына пералезла праз парэнчы, якія падзялялі бяспечны бетон даху і смяротнае падзенне. Як толькі дзяўчына падняла адну нагу з краю, здарылася нешта дзіўнае. Шэраг вобразаў бамбардзіраваў яе розум. Гэта быў яе бацька, які плакаў у яе спальні, акружаны рэчамі сваёй дачкі. Потым было яе пахаванне. Усе яе сябры ў касцюмах і сукенках са скрухай і болем раздзіралі твары. Потым было ў яе ўласнае цела, тое, што ад яго засталося. Скручанае, зламанае, надзьмутае і пакрытае швамі. Але ўсё яшчэ ўціснутае ў яе любімую сукенку. У шоку ад свайго фатальнага рашэння дзяўчына зноў паставіла нагу на край.
Але потым, па нейкай прычыне, магчыма, каб праверыць, ці былі вобразы толькі частка яе ўяўлення, яна яшчэ раз падняла нагу. Выявы вярнуліся, але на гэты раз яны былі іншымі. На ёй была выпускная сукенка. Гэта яна была ў студэнцкім інтэрнаце. Гэта яна была з хлопцам. Яна пераскочыла праз парэнчы і спусцілася па лесвіцы. Доўгі і бяспечны шлях уніз. Яна распавяла пра гэта сяброўцы, якая, можа, здзекуючыся, распавяла іншай сяброўцы, а тая сяброўка разнесла яшчэ некалькім. Астатнія вы ведаеце. Нехта выклаў гэта ў сетку, і неўзабаве гісторыя разляцелася па інтэрнэту. Той будынак быў, як і мільён іншых у мільёнах розных гарадоў. Але чамусьці людзі пачалі спрабаваць адчуць гэта на сабе. Яны збіраліся групамі гуляць у тое, што неўзабаве стала вядома як гульня ў выступ. Калі вы сталі на край даху не з таго боку парэнчаў і высунулі адну нагу вонкі, вы маглі б убачыць сваю ўласную будучыню. Адна такая група вырашыла паспрабаваць гульню з катастрафічнымі наступствамі. Адчайная дзяўчына з той групы вырашыла пайсці першай. Яна пералезла праз парэнчы, высунула адну нагу і неўзабаве пашкадавала. Яе сябры кажуць, што тая дзяўчына пачала крычаць, расплюшчыўшы вочы і гледзячы ўдалечынь, быццам бачыла нешта жудаснае. Потым гэтыя вочы павярнуліся і паглядзелі на яе сяброў. Яна паспрабавала схапіць аднаго з іх, нібы спрабуючы перацягнуць яго праз парэнчы за сабой, калі яна падала. Было пахаванне з плачучымі сябрамі і закрытай труной, вельмі падобнае на гісторыю першай дзяўчыны. І замест таго, каб адгаворваць іншых падлеткаў спрабаваць гульню, гэтая навіна неўзабаве стала ўласнай гарадской легендай, ператварыўшыся ў неад'емную частку арыгінальнай гісторыі горада. Але ёсць нешта, праз што многія людзі не могуць перастаць думаць. Што ўбачыла тая дзяўчына? Як бы там ні было, для яе было дастаткова дрэнна ігнараваць бачанне ўласнага пахавання і ўласнага скалечанага цела. Як бы там ні было, убачанае было дастаткова жудасным, каб паспрабаваць пазбавіць жыцця і свайго сябра. Некаторыя людзі кажуць, што гэта было дзеля таго, каб пазбавіць яе лёсу страшнейшага за смерць. Верагодна, мы ніколі не даведаемся, ці можа быць, як у некаторых версіях гісторыі, мы ўсё даведаемся досыць хутка. Таму што дзяўчына перад тым, як скокнуць, паказвала ў неба. Быццам бы яна магла бачыць нешта такое, чаго не мог бачыць ніхто іншы. Гэта была адзіная гісторыя на адзінай старонцы начной газеты. Я хацеў бы ведаць больш, хацеў бы ведаць, хто гэта напісаў, хто гэта выдаў, хто гэта падкінуў на дыванок. Я адчуў той кавалачак ап'яняльнай небяспечнай прагі, якая цягнула мяне працаваць, бо ўсё, што мне трэба было зрабіць, каб даведацца больш, гэта чакаць наступнага выдання, якое з'явіцца на прывітальным дыванку. І я вярнуся сюды, каб расказаць вам усё, што там напісана.